У эфіры тэатр перад мікрафонам. Шаноўныя сябры, прапануем вашай увазе радыёспектакль «Ліса і вінаград» паводле п'есы Гільермі Фігейрэду. Галоўныя ролі выконваюць народны артыст СССР Барыс Платонаў і заслужаная артыстка Беларусі Зінаіда Браварская. У астатніх ролях артысты Дзяржаўнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы. Запіс 1962 года. Богатый дом философа Ксанфа у Самосе. Яркое солнце, осветляя колеровые фрески. Легкие колонны упрыгоживают залы дворца. Белоснежные мармуровые приступки, як легкий каскад воды, ведут у сад. У далечыні, за цвітучымі вінаграднікамі, зліваючыся з небам, сінее спакойнае, ласкавае мора. У сваіх апартаментах сядзіць жонка Ксанфа, прыгажуня Клея. На каленях стаіць цёмнаскурая рабыня, яе служанка Мелі. Яна заканчвае туалет сваёй гаспадыні. І тады Амінда расказала, што Хрызіп, сабраўшы на плошчы сваіх вучняў, паказаў на твайго мужа і сказаў: «У цябе ёсць тое, чаго ты не страціў». Праўда, пацвердзіў Ксанф. Тады Хрызіп сказаў: «Ты не страціў рогі». Праўда, згадзіўся Ксанф. А Хрызіп яму на гэта: калі ў цябе ёсць тое, чаго ты не страціў, а ты не страціў рогі, значыцца, яны ў цябе ёсць. Усе ад душы смяяліся. Трапна попал. Это у них называется софизмом. Выходит, мой муж бывае на плошчы для таго, каб іншыя філосафы рабілі з яго пасмешышча? Не, Ксанф вельмі разумны. Калі ўсе клаліся ад рогату, ён сказаў Хрызіпу: «Хрызіп, твоя жонка табе здраджвае і не таму, што ў цябе ёсць рогі, а таму, што ты страціў сорам». Усе прыціхлі, перасталі смяяцца, а потым вучні Хрызіпа і Ксанфа кінуліся між сабой біцца. Яны пасварыліся? Як жа пра гэта даведалася Амінда? Яна была на плошчы. О, вы, рабыні, лепш ведаеце пра тое, што робіцца ў Самосе, чым мы, свабодныя жанчыны. Свабодныя жанчыны сядзяць дома. Часамі яны большыя рабыні, чым мы. Гэта праўда. А ты хацела б быць свабоднай? Не, Клея, мне тут добра. Са мной тут лічацца. Добра быць рабыняй такога славутага чалавека, як Ксанф. Я ж магла трапіць у рукі якога-небудзь гандляра альбо салдата. Гэта шчасце, што мяне купіў твой муж. І ты рада гэтаму. Для мяне гэта вялікі гонар. Ён жа філосаф. Ну, я б лічыла за лепшае, каб ён быў менш філосафам, А больш мужам. Ты скончыла? Зараз. Прыемна часаць твае валасы. Яны так пахнуць, ад них льецца дзіўнае святло. А Ксанф цалуе табе валасы. Я ў захапленні ад твайго мужа, Клея. О, чаму ж ты не скажаш проста, што ты закахалася? І ты лічыла б за вялікае шчасце, каб ён кінуў мяне, дараваў табе свабоду і ўзяў цябе замуж. Не кажы так. Ксанф любіць цябе. Любіць па-свойму. Я частка яго маёмасці, таксама як ты, як усе іншыя рабыні, як гэты дом. Мэлі, Мэлі, скажы, той капітан, начальнік варты, што прыехаў з Афін, яшчэ тут, у горадзе? Вось чаму ты так прыбіраешся. Сёння прыедзе твой муж, Клея. Ён увойдзе сюды і скажа: «Клея, радасць моя, я прывёз табе падарунак». А потым: «Ну, добра, я пайду да маіх вучняў». Клея! Клея! Гэта гаспадар дома вяртаецца з падарожжа. Рабы і рабыні кідаюцца да яго насустрач. Клея схіляецца ў нізкім паклоне. Клея, радасць мая, я прывёз табе падарунак. А, ты прыехаў? Пацалуй мяне, Клея. Я прывёз табе такі цікавы, такі дзівосны падарунак, ты такога яшчэ не мела. Палажы яго туды. Не магу. Ён вельмі вялікі. Хочаш паглядзець? Вядома. Ксанф уладна ўзнімае руку, рабы рассоўваюць занавеску і ў страху разбегаюцца. Што гэта такое? Падарунак. Гэты? Гэта раб. Так, гэта раб. І завуць яго Эзоп. Божа мой, якое страшыдла! Гэта самы брыдкі раб ва ўсёй Грэцыі. І ты меў нахабства купіць яго мне, Ксанф, як ты асмеліўся. Я яго не купіў. Ён не купіў. Мяне аддалі ў прыдачу. У прыдачу, Клея. Ты разумееш, у Пірэі я купіў здаравеннага эфіопа за вялікія грошы. А гандляр нявольнікамі за гэтага з мяне нічога не ўзяў, аддаў так. Да ты не ведаеш яму цаны. Гэта знаходка, скарб. Выкінь зараз жа гэты свой скарб, чуеш? Пачакай, Клея, вось Ну, пабач. выкінь зараз жа, я і глядзець не хачу, такая агіда. Лісе ніколі не даводзілася бачыць льва. Аднойчы яны сустрэліся. І пакуль гэта было ўпершыню, лісу ахапіў такі жах, што яна страціла прытомнасць. Сустрэўшы льва ў другі раз, яна ўжо не так спужалася. Калі ж яна яго пабачыла ў трэці раз, то так асмялела, што падышла сама і пачала з ім гаворку. Адгэтуль вывад: можна і да брыдкага прывыкнуць так жа, як мы прывыкаем да хараства любімай жанчыны. Ну як? Забаўна. Значыць, ты сябе лічыш львом. Тыгр і ліса паспрачаліся, хто з іх прыгажэйшы. Тыгр выхваляўся хараством сваёй скуры, а ліса яму адказала: «Я прыгажэйшая за цябе. У мяне душа прыгожая, а ў цябе толькі цела». Клея, ну што ты скажаш на такое дзіва? Аказваецца, ён мой калега, таксама філосаф. А калі ласка, не называй мяне філосафам. Трэба паважаць словы. Я магу толькі складаць байкі. Ён цябе вучыць. Ён? Ён мяне забаўляе. Ну, загадай Мэлі, каб яна паказала эфіопу, дзе ім размясціцца. Не звяртай увагі, мой уладар. Я прывык. Кожны, хто бачыць мяне ўпершыню, шарахаецца ад страху. Ты помніш, што я сказаў табе, калі набіваліся мною, каб ты ўзяў мяне дарма? Нават калі б я быў ні да чога не здатны, ты змог бы мяне скарыстаць, як пудзіла для сваіх дзяцей. Ціха, дзеці, не дурэйце, а то паклічу Эзопа, а ён вас забярэ. Забаўна. Так, жанчына, так, забаўна. Але калі я смяшу другіх, ты не можаш сабе ўявіць, наколькі сур'ёзным бываю я. Чаму? Таму што я вырадак, і таму аб чым я гавару. Ні першае, ні другое не выклікае ў мяне смеху. Я ўзяў цябе за тое, што ты разумны. Ага, а ты гэта заўважыў? Навошта было браць такога вырадка, даруйце мне багі? А яны табе даруюць. Паслухай байку. У бедняка была статуя Бога, якому ён маліўся, прасіў, каб той дараваў яму багацце. Але Бог не слухаў яго малення. Тады чалавек схапіў яго за нагу, стукнуў галавой аб камень, а галава была поўная чырвонцаў, і чалавек разбагацеў. Багі заўсёды даруюць людзям. На тое ж мы і творым багоў. Падумай толькі, хто б нам мог дараваць, калі б не было багоў? Гэта ты добра сказаў. Ксанф, падумай, хто б мог дараваць табе твае грахі. Там за дзвярыма эфіоп, мой раб. Пакліч яго сюды, Мелі. Слухаю. Ты бачыш, Клея, які Эзоп разумны. Па дарозе ён выратаваў мяне не раз, калі мне было трудна. І ведаеш, нават знайшоў мне скарб. Ты знайшоў скарб і аддаў яго Ксанфу? Навошта ты гэта зрабіў? Каб я яго не аддаў, мне прыйшлося б несці яго самому. А так я ўзваліў скарб на плечы твайму мужу, і ён нёс яго як раб, баючыся з ім разлучыцца. Я пагарджаю багаццем. Ты ведаеш, дэльфійцы скідваюць са скалы ў прорву ўсякага, хто спакусіцца ўзяць залатыя рэчы ў храме Апалона. Я такое кары не заслужу ніколі. У пакой імкліва ўбягае велікан Эфіоп. Аголенае цела раба, як быццам бы высечана з бронзы. У руках у яго бізун. А гэта што яшчэ такое? Праўда, добрая пакупка. Ах, Эзоп, відаць, табе ён не падабаецца. Мне падабаюцца больш жывёлы з маіх баек, чым твая скаціна. Па дарозе Эфіоп даў Эзопу бізуна. Бізуна за што? Такі быў мой загад. Праўда я кажу? Праўду, Эфіоп з надзвычайным спрытам выканаў твой загад. А за што табе далі бізуна? Я хацеў быць свабодным. Ты хацеў збегчы. Не, я хацеў, каб мой уладар Ксанф сам адпусціў мяне. І за гэта ён загадаў пакараць цябе? Гэта не ў тваіх звычаях, Ксанф. І чаму б табе не адпусціць яго, Ксанф? Якая з яго карысць? Ты так думаеш? А ну, раскажы ёй, Эзоп, пра наша падарожжа. Што расказаць? Раскажы пра кошык з хлебам. Калі мы вярталіся, Ксанф загадаў, каб усе рабы неслі на сабе паклажу. Кожны імкнуўся захапіць сабе пакунак, который меньше, з посудам, з тканінай, з статуэткамі. Я ж выбраў сабе самы большы, вялізны кошык з хлебам. Все пачалі смяяцца з мяне, нават Эфіоп. Але ў першы ж дзень людзі былі вымушаны есці хлеб, тое ж самае і ў другі, і ў трэці. Праз некаторы час я нёс парожні кошык і адпачываў, а ўсе астатнія стагналі і абліваліся потам. Ну што, праўда, ён разумны. І да таго ж ён знайшоў мне скарб. Ну, а як ты знайшоў скарб? Ішлі мы, і па дарозе нам папаўся камень з надпісам. Ксанф сказаў, што надпіс нельга разгадаць, а я запытаў яго: а калі я разгадаю надпіс, ты падорыш мне свабоду? Ксанф абяцаў, і я прачытаў надпіс: за 4 крокі адгэтуль закапаны скарб. Ксанф мне не паверыў. А ці магу я пераканацца, што гэта так, запытаў ён мне. Тады я таксама звярнуўся да яго з пытаннем. Калі я дакажу табе гэта, ты мне дасі палавіну знаходкі. Ксанф абяцаў. Тады я адмераў 4 крокі, выкапаў яму. Там ляжаў гляк, поўны чырвонцаў. У падзяку Ксанф загадаў даць мне бізуноў. А на што табе золата? На што табе свабода? Не можа быць табе радасці такому вырадку. Ніякім багаццем не шчаслівіш цябе. Дык лепш буду багатым я, а ты будзеш маім рабом. І ўсё ж такі ты павінен быў адпусціць яго, Ксанф. Невялікая з яго акраса для нашага дома. І ты заступаешся за гэтага вырадка. Дзякуй, шаноўная гаспадыня, але ты не павінна заступацца за мяне. Я ж прыношу карысць, адшукваю для багацеяў скарбы, расказваю байкі пацешныя, магу даць параду ў бядзе. Хіба можа чалавек адмовіцца ад такой маёмасці? Апроч таго, я вырадак і не падабаюся жанчынам, так што майму гаспадару малы клопат, ён можа не баяцца. Збегчы я таксама не магу, бо мяне адразу пазнаюць. Але я хацеў бы мець волю. На гэтым свеце я бачу толькі мігатлівы водблеск жыцця праз слёзы. Таму я заўсёды ў горы, таму я недаверлівы. Адпусці яго, Ксанф. Якую прыемнасць ты знаходзіш у тым, каб раскідацца маім багаццем? Даць свабоду рабу. А што ён будзе рабіць адзін на свеце? Не! Ты яшчэ зялёны, ты яшчэ не дарос да свабоды. Толькі тады, калі ты ў мяне ў доме навучышся быць моцным, багатым і магутным, ты зможаш выйсці ў жыццё, не збіваючыся з дарогі. Я пакідаю цябе, моя дарагая, мне трэба ісці да маіх вучняў. На падлозе каля калоны сядзіць Эзоп. Яго позірк накіраваны кудысьці ўдалечынь. Куды глядзіць гэты дзіўны чалавек? Што ён там бачыць? Дык ты хочаш быць свабодным? Права раба — гэта права мець надзею. А на што табе быць свабодным? Павінна ж быць на зямлі месца, дзе працякае ручай, і з яго можна піць ваду проста так з далоні, не баючыся, што хто-небудзь падыдзе і скажа, яшчэ не пара піць, альбо яшчэ рана адчуваць смагу. Такое месца, дзе салаўі не ляцяць прэч, пабачыўшы чалавека. Ты заўважыла? Зверы разбягаюцца, калі пачуюць набліжэнне чалавека. Чым больш я пазнаю людзей, тым больш я пачынаю любіць жывёлу. Я люблю жывёлу. Я хацеў бы уметь расказваць байкі на іх мове. Я хацеў бы ім сказаць: ці ведаеш ты, о воўк, пажыральнік ягнят, што ёсць на свеце звяры, людзі, якія таксама забіваюць адзін аднаго. Але яны не ядуць трупаў. Яны іх закопваюць у зямлю для чарвей. І гэта не ёсць барацьба за існаванне, а проста так, прага да забойства. А як бы ты навучыўся звярынай мове? А хіба ж я не вывучыў мову людзей? Людзі многа гавораць, але рэдка разумеюць адзін аднаго. Жывёла тая разумее. Адным крыкам яна кажа: люблю, хачу есці. Сцеражыся ворага, адчуваю боль. Ты ўяві сабе, колькі розных адценняў павінен мець гук, каб выказаць гэта адной трэллю, звычайным рыкам, буркаваннем альбо піскам. Ты ўяві, наколькі тонкім павінен быць наш слых, каб у адным слове любоў адчуць усё адценне гукаў, якія суправаджаюць гэту любоў. Гукаў нам пакуль невядомых, гукаў, якіх не могуць пачуць нашы недасканалыя, непрыстасаваныя вушы. О, быць вольным — гэта значыць умець слухаць голас свабоды, які пераклікаецца ўсімі гукамі. Дык ты сапраўды хочаш быць свабодным? Ну што ж, стайся выпадкам, бяжы. Не, хадзіць пад страхам, што цябе зловяць, не свабода. Свабоду не хаваюць. Свабода не можа быць тайнай. Кожны павінен ведаць, што чалавек свабодны, ведаць і паважаць гэта. Бяжы! Я скажу Ксанфу, што я адпусціла цябе. А Ксанф пакарае цябе. Свабода патрабуе, каб ніхто не быў пакараны за справу свабоды. Калі б мяне хоць трошкі мучыла сумленне за маю свабоду, я б ніколі не адчуваў сябе свабодным. Які ты наіўны. Ксанф больш наіўны, чым я. Ён стварыў для сябе свет задаволеных жаданняў і верыць, што гэты свет існуе, што гэта не выдумка, а праўда. А я падобны да цябе. Я непакорны. Адкуль ты ведаеш, што я непакорная? Бачу гэта па тваіх вачах. Бывае, яны блішчаць так, нібы ў табе палыхае раніца жаданняў. Але паступова святло гасне, як пры заходзе сонца. Не смей. Я забараняю табе глядзець у мае вочы. А ты кажаш праўду. Мой твар не павінен пакідаць след у тваіх вачах. Клея павольна адыходзіць ад Эзопа, яна ніколі не чула такіх слоў. Затым спыняецца. Раскажы мне байку. Воўк сустрэў адкормленага сабаку, на якім быў ашыйнік, і запытаў: хто цябе так добра корміць? Мой гаспадар паляўнічы, адказаў сабака. Ратуй мяне, багі, ад такога лёсу, закрычаў воўк. Лепш хадзіць галодным, чым насіць ашыйнік. Ты расказаў гэтую байку Ксанфу? Расказаў. Ну? А ён запытаў, а што гэта значыць? Расскажы мне что-нибудь яшчэ. Голодная лиса угледзела на высокай альтанцы гронку вінаграду. Яна хацела яго дастаць, але не змагла. Тады яна адышла, сказаўшы, ён яшчэ зялёны. Я задам табе тое ж самае пытанне, што Ксанф. Што гэта значыць? Не, ты не можаш задаць мне такое пытанне. У цябе ж на гэта няма прычыны. Клея, Клея, я вельмі рады, што ты тут, і ты таксама, Эзоп. Я толькі што на плошчы сустрэў рэдкаснае дзіва. Вялікае дзіва. Нешта такое, што цябе ўзрушыць. Незвычайны чалавек, ні на каго не падобны. У цябе заўсёды адны толькі дзівы, которые гэта па чарзе. Да ён больш арыгінальны, чым Эзоп. Гэты чалавек адмаўляецца ад усіх жыццёвых асалод, не прызнае ні радасцей, ні пакут. Заходзь! Заходзь! Появляется прыгажун-воин, чалавек атлетычнага целаскладу. Ён у жалезных латах, медзь яго каскі блішчыць на сонцы, у руках цяжкі шчыт і узорчаты баявы меч. Моя жонка, мой раб Эзоп. Зірніце уважна на гэтага чалавека. Ну, глядзі на яго, Эзоп. Ён большы мыслитель, чым ты. Значыць, ты той самы капітан варты, што прыехаў з Афін? Я быў на плошчы з маімі вучнямі і пабачыў там гэтага чалавека. Жадаючы выказаць да яго пашану, я прапанаваў яму: «Чужаземец, можа, ты хочаш выпіць са мною?» А ён мне ў адказ. Я пытаюся ў яго: «Можа, ты хочаш паглядзець гульні на стадыёне?» А ён мне ў адказ. Хочаш пайсці ў лазню? Хочаш пайсці ў храм Афрадыты? Хочаш пайсці да гетэр? На ўсё ён адказвае не. «Тады чаго ж ты хочаш?» — запытаўся я ў яго нарэшце. А ён мне ў адказ. Нічога. Я нічога не хачу. О, як вам здаецца, а? Хіба гэта не выключная з'ява? Мне яшчэ не пападаліся такія людзі. Я заўсёды гаварыў сваім вучням, што кожны чалавек чаго-небудзь жадае. Хоча любві, багацця, хоча даўжэй пажыць, хоча радасці. І раптам я сустракаю рэдкасную чалавечую істоту, якая нічога не жадае. Не, вы толькі гляньце. Вы толькі гляньце, ён анічуць не адчувае сябе несчастным. Ён не ўпадае ў роспач. Ён спакойны і раўнадушны, як Бог. Ён малады, здаровы і прыгожы. Так, ён прыгожы. Але ён нічога не хоча. Ну, Эзоп, як ты глядзіш на гэта? Ты любіш жыццё? Не. Калі б табе вырвалі руку, ці сумаваў бы ты? Не. Калі б табе выкалалі вочы, ты быў бы ў адчаі? Не. Калі б цябе зрабілі глухім, ты звар'яцеў бы? Не. Калі б тваё цела збілі, змешалі з касцямі і кроўю, ці балела б табе? Не. Ксанф, гэты капітан нішто іншае, як закаханы, якому не адказваюць взаемнасцю. Толькі гэта параджае такое раўнадушша. Калі б не гэта, ён бы прыклаў усе намаганні, каб стаць генералам. Ты кахаеш? А ну скажы, скажы, дружа, скажы, што такое жанчыны? Прыгожыя ножкі, вытачаныя, як з мармуру. Глядзіш на такое цела, а яно калыхаецца, як лодка на прычале ў Пірэі. Спакуса, а? Ну, а ты што скажаш пра жанчын, Эзоп, а? Мне вядомы толькі два віды жанчын. Тыя, которые мучаць нас, і тыя, которые мучацца праз нас. З тых, которые мучацца праз нас, я знаю толькі адну. Эзоп, праз цябе пакутавала жанчына? Цікава, цікава, скажы, хто яна? Мая маці. Ах ты шельма, а? Значыцца, за выключэннем адной усе жанчыны цябе мучаць. Мне так скажаш. Ты чуеш, Клея? Ты чуеш, Мэрі? Эзоп мучыцца. Ай. А між іншым, можа і так. Хіба ён не мужчына? Я нават думаю, што ў яго жаданні больш гарачыя, чым у мяне, а цярпенне менш, чым у капітана. Значыць, ты жанчын любіш, а яны цябе не. Вот што ты скажаш, Мэрі, на гэта, а? Ён табе падабаецца? Што вы, мой уладар? А добрая была пара. Мудрасць і хараство. Вялікі ідэал спартанцаў. Мне не трэба так многа. Ну, а чаго ж ты хочаш? Ты гэта ведаеш, я хачу свабоды, толькі свабоды. А на што табе свабода без любві? А на што любоў без свабоды? Глупства. Глупства. Любоў, як ты разумееш яе, не свабода, а пакорнасць. Ну, як, капітан, а? Праўда я кажу? Дакладнасць аргументацыі гэтага капітана фенаменальная. Ой, ён філосаф, мудрэц. А ты думаеш, капітан афінскай варты можа быць мудрацом? Маўчы! Маўчы, Эзоп! Ну што, вазьмі грошы і схадзі на рынак. Купіш нам там самага лепшага. Разумееш, самага лепшага. У нас сёння будзе вясёлая беседа. Капітан, дружа мой, я хачу пачаставаць цябе за тваю адвагу і тваю мудрасць. Сядай. Цікава. Багатыя, у каго дармавыя грошы, трацяць іх з нікчэмнымі людзьмі. Ну, хутчэй, хутчэй, Эзоп. Ды глядзі, каб было самае лепшае, самае лепшае. Ну, сядай, сядай, капітан. Жонка, абмый госцю ногі, выкажы яму пашану. Клея, нізка пакланіўшыся, выходзіць. Так што, дружа мой, ты знаходзішся ў доме філосафа. Завуся я Ксанф. І ў мяне вельмі многа вучняў сярод самоскай моладзі. Жонку мою завуць Клея, а гэта Мэлі, моя рабыня. А той, што пайшоў на рынок, Эзоп. Гаворыць, ён нарадзіўся ва Фрыгіі. Хоць ён і раб, але таленавіты. Ён умее складаць байкі. Клея несе вялікі збан з пахучай вадой. Рабыні, нагнуўшыся перад госцем, абмываюць яму ногі. Мэлі, падаўшы кубкі Ксанфу і Агностасу, напаўняе іх віном. Добрае віно, Ксанф. О, друже мой, ты знаходзішся ў Самосе. Ва ўсім свеце няма такога салодкага віна, як тут. Ты быў на вайне? На Крыце. Прыгожая жанчына, Ксанф. Самос радзіма самых прыгожых жанчын. Прыгожая рабыня. О, каб ты быў чалавек звычайны, а не такі раўнадушны да ўсяго на свеце, я б табе яе падарыў. Што? Падарыць маю рабыню? Што вы, мой уладар? О, бачыш, спужаліся. Вучыцеся ў Агностаса стаяць вышэй зямных жаданняў. Добры дом, Ксанф. Табе падабаецца мой дом. Ну, яго будаваў для мяне Іктын, той самы, што будаваў Парфенон у Афінах. Клея падыходзіць да Агностаса. Ты доўга прабудзеш у Самосе? Я прислана наглядаць за зборам ураджаю. І як толькі скончыцца жніва, паеду адгэтуль. Цудоўны дом! Значыць, ты прабудзеш тут 2 месяцы, гэта праўда? Рэдкасны дом. Ты мне не адказаў. 2 месяцы. Ксанф і Агностас узляглі на ложа. Іх кубкі напоўнены віном. Вяртаецца Эзоп. Ён ставіць перад Ксанфам блюда. А, язык! Ты добра зрабіў, Эзоп, што прынёс язык. Гэта сапраўды вельмі смачная ежа. А ты ведаеш, чужаземец, добра быць багатым. Табе ж, мабыць, прыемна есці такі далікатны язык і піць такое цудоўнае віно. Эзоп, што там яшчэ, падавай. Эзоп ставіць перад Ксанфам другі паднос, накрыты тканінай. А тут што? Вэнджаны язык. Вэнджаны язык. Деликатес. Что скажешь, мой друже, а? Ну, признайся, бесстрастный. Хоть ты и погрожаешь светом, отмовився от жыццёвых радостей, але ты не можешь адмовіцца от доброго самосского вина и от смачного языка, приготованного аркадским пастухами. Жонка, узяла б ты ліру ды спела што-небудзь. Ты гэтым выкажаш пашану да нашага госця. Я з большай прыемнасцю паслухаю вашу беседу, калі ты мне дазволіш. А чаму б табе не папрасіць Эзопа, каб ён расказаў вам якую-небудзь цікавую байку? А, не трэба. Эзоп, што там яшчэ? Несі. Ну, спявай, жонка. Рабыні з музычнымі інструментамі акружаюць Клею, падаюць ёй ліру. Ад прыгожай Афрадіты пачынаецца жыццё. У абдымках Афрадіты мы знаходзім забыццё. У абдымках Афрадіты ты шчаслівы быў не раз. Вечна юная богиня до кохання клича нас. От пригожої богині чар я переняла. Поцелунок мой горячий сэрца раніць, як старала. Адчыняй жа, любы, дзверы і заходзь у светлы храм. Афрадыта, Афрадыта. Аддала каханне нам. Капітан, ну як добра спявае, а? Як ты думаеш? Ну, цяпер паглянем, што нам прынёс яшчэ Эзоп. А? О, што? Язык? Зноў язык? Хіба я табе не казаў прынесці для майго госця самае лепшае? Чаму ты прынёс толькі язык? Ты што, хочаш, каб з мяне людзі смяяліся? Язык – гэта самае лепшае. Язык яднае нас. Каб не было языка, не было б і мовы. Язык – ключ да пазнання, зброя праўды і розуму. Язык будуе гарады. Язык дапамагае нам выявіць нашу любоў. Языком вучаць, раяць, пераконваюць, моляцца, тлумачаць, спяваюць, апісваюць, сцвярджаюць. Языком вымаўляюць маці, каханая, Бог. Языком гаворым так. Языком загадваюць войску дабіцца перамогі. Языком мы праслаўляем паэзію Гамера. Язык стварае вобразы Эсхіла, слова Дэмасфена. Уся Грэцыя, Ксанф, ад калон Парфенона да статуі Фідыя, ад багоў Алімпа да паданняў пра Трою, ад оды паэта да навукі філосафа, уся Грэцыя ад краю да краю створана языком. Прыгожай і яснаю моваю грэкаў, якая будзе гучаць у веках. Эзоп, твая праўда, праўда. Ты сапраўды прынёс нам самае лепшае з усяго, што толькі ёсць на свеце. Эзоп, бяры грошы, вярніся на рынак і прынясі нам цяпер самае горшае, што толькі можна знайсці. Я хачу пераканацца ў тваёй мудрасці. Слухаю, філосаф. Скажы, скажы мне, капітан, выгадна, прыемна мець такога раба. Ох, сёння мы ўсе шчаслівыя. Вось лічучы гэта і прымаючы пад увагу тое, што мы з табой людзі зусім розныя і нават процілеглыя, я табе скажу, мой дарагі, што для мяне самае важнае гэта асалода, якая даецца багаццем. Няхай гэта будзе раб, жанчына альбо віно, віно, якое мы п'ём. Віна! Мэри! Віна! Наливай віна! Я магу сёння выпіць цэлую бочку віна. Філосаф, далучайся да мяне ў кампанію. Уваходзіць Эзоп з падносам, пакрытым тканінай. Стой! Стой, Эзоп! Стой! Цяпер, калі мы ўжо ведаем, што ёсць на свеце самае лепшае, давайце паглядзім, што жа прынёс нам гэты вырадак, што ён лічыць самым горшым. Што? Язык? Зноў язык? А, язык. Тупіца! Да ты сказаў, што язык гэта самае лепшае. Ты што, хочаш, каб я загадаў даць табе бізуноў? Язык, мой уладар, гэта самае горшае, горшае з горшага на зямлі. Язык крыніца ўсякага ліха, паскудства і брыдоты. Язык гэта бацька ўсякіх спрэчак і маці ўсякіх сварак. Язык выкарыстоўваюць дрэнныя паэты на плошчы, ад іх вершаў пухнуць нашыя вушы. Языком карыстаюцца мысліцелі, якія не ўмеюць думаць, якім няма чаго сказаць. Язык і лжэ, перакрыўляе, зневажае, бэсціць. Языком праклінаюць, падлізваюцца, выпрошваюць, прадаюць, узводзяць паклёп, здраджваюць, спакушаюць, сеюць распусту. З языка цячэ сліна зайздрасці і шаленства. Языком мы гаворым «не», языком мы крычым «смерць», «чорная косць», «плебей». Чым, як не языком, Ахіл выявіў сваю злосць? З дапамогай языка хітры Уліс расставіў свае пасткі. Вось чаму, Ксанф, язык гэта самае горшае з таго, што мы ведаем. Брава, брава, Эзоп, брава! Ты чуў, капітан? Ну скажы, мне праўда? Ой, як добра быць багатым і быць уладаром такога раба, як ён. Надзвычайна, цудоўна, Мэри, віна, віна, мне радасна, я ўладар, я магутны, мне даволі толькі захацець. Захачу і вып'ю ўсё віно, якое толькі ёсць на свеце. О, дарагі філосаф, глядзі, перад табою чалавек, які можа выпіць мора. Што? Што ты не верыш, што я магу выпіць усё мора да дна? Ксанф! Ксанф, ты п'яны! Маўчы, маўчы, жанчына. Не, ты мне скажы. Ты не верыш, што я магу выпіць усё мора да дна? Іду ў заклад. Стаўлю ўсё, што хочаш. Мой дом, маё багацце, маіх рабоў. Згаджайся, прымай заклад. Дайце мне на чым пісаць. Дайце мне чым пісаць. Ніхто не мае права сумнявацца. Слова Ксанфа закон. Эзоп, Эзоп, падай мне тое, на чым пісаць. Ты п'яны, Ксанф! Маўчы! Капітан, калі ты хочаш, каб я выпіў мора? Я, Ксанф філосаф, бяру на сябе абавязак пайсці заўтра на бераг Самоса і выпіць мора. А калі я, Ксанф, не вып'ю мора, дык усю маю маёмасць, мой дом, маіх рабоў перадаю майму другу, як цябе зваць? Агностас. Агностасу. Вось, бяры, бяры, вось пабачыш, пабачыш, капітан. Дзе ж салодкае, Эзоп? Давай салодкае. Ксанф і Агностас пачынаюць есці салодкае, якое загадзя Эзоп пасыпаў перцам. Хто? Хто гатаваў гэта? Я! Я, Ксанф! Паскудства! Я такой агіднай стравы яшчэ ніколі не еў! Спаліць на кастры! У агонь такую паварыху! Ксанф! У агонь! Несіце дроў! Дроў несіце! Я кіну такую жонку ў касцёл! Стой! Стой! Пачакай! Ты хочаш спаліць сваю жонку? Пачакай! Я прывяду маю! Спалім іх разам! Вось вам байка! Лепшай не выдумаеш. Я не хачу больш бачыць цябе, агідны філосаф! Будзь ты пракляты багамі! Кле! Кле! Раніца наступнага дня. Яркім сонечным святлом заліты прыгожы дом Ксанфа. Спакойна коціць свае воды лазурнае мора, пяшчотны і ціхі марскі лёгкі ветрык, усё ў прыродзе цудоўна. Чаму ж такі неспакойны гаспадар гэтага прыгожага дома? Што турбуе Ксанфа? Ой, Эзоп, Эзоп, ты бачыш, жонка мяне пакінула. Ай-яй-яй, сышла з дому, моя уласная жонка пакінула мяне. Ой, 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 Эзоп, што рабіць, Эзоп? Аднойчы мыш пасябравала з катом. Эй, хопіць мне тваіх дурацкіх казак. Ад мяне збегла жонка, а ты мне расказваеш байкі пра звяроў. Як загадаеш, магу не расказваць. А ты вельмі любіш сваю жонку. Вядома, люблю. Але не гэта мяне мучыць, Эзоп. Калі б я пакінуў сваю жонку, мне ніхто нічога не сказаў бы. А вось калі жонка пакідае свайго мужа, о, з яго ж усе смяюцца. Ой, ой, а я філосаф, Эзоп. Ніхто не павінен з мяне смяяцца. Ну, што мне рабіць? Жанчыны наогул не любяць філосафаў, цярпець не могуць. Эзоп, увесь горад будзе смяяцца з мяне. З мяне таксама смяецца ўвесь горад, але ж я не крыўджуся. Эзоп, ну што мне рабіць, што рабіць? А калі я табе скажу, што рабіць, ты падорыш мне свабоду. Ты можаш зрабіць так, што моя жонка вернецца? Магу. То будзеш мець свабоду. Ну, кажы, кажы, што для гэтага трэба. Дай мне грошай. Давай больш, больш грошай. За такую драбніцу ні адна жанчына не вяртаецца дадому. Хутчэй. Грошай, Ксанф, давай сюды увесь свой кашэль. Што, мала? Ты што, хочаш абабраць мяне? Ксанф, дай усе грошы, якія ты маеш пры сабе. А, ты хочаш, каб я страціў і жонку, і сваё багацце. Ты ўпэўнены, што табе спатрэбіцца так многа грошай? Ты хочаш, каб твая жонка вярнулася альбо не? А хіба яна не вернецца за меншую суму, Эзоп? Чакай, а ты не збіраешся ўцячы з маімі грашамі? Дай мне ўсё. На. А што, ты ўпэўнены, што гэта каштуе так дорага? Пры табе ёсць яшчэ грошы. Давай. Хутка твая жонка вернецца да цябе. Эзоп знікае. Ксанф нервова ходзіць па пакоі. Мэрі! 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 Ты зваў мяне, уладар? Мэрі, я даў Эзопу грошай, каб вярнуць Клею. Як ты думаеш, ён не ўцячэ з маімі грашамі? А можа, мне паклікаць варту ды заявіць, што мой раб мяне абакраў і збег? Ты даў Эзопу грошай? Даў. А цяпер каюся. Як ты думаеш, ён вернецца? Не ведаю, не ведаю. Ай-яй-яй, жонка збегла. Грошай няма. Раб уцёк. Мяне шукалі, Мэрі, Ну, мяне а калі шукалі. ён уцёк, што тады? Буду клікаць варту. Заяўлю. Я яго знайду, я яго з-пад зямлі дастану. Няхай толькі прывядуць яго да мяне. Я яму такія катаванні зраблю, якіх свет не бачыў. Ой, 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 ой. Ксанф, Ксанф, а ты яшчэ любіш сваю жонку? Ды хіба тут адна жонка? Тут і жонка, і мае грошы, і мой раб, усё. Не гневайся, Ксанф. Глянь на мяне. Што? Скажы мне, табе падабаецца твая жонка? Ну, вядома, падабаецца. Калі б яна мне не падабалася, няўжо ты думаеш, я бы так хваляваўся б? Але мае грошыкі прапалі, мае грошы. Ай, Ксанф, ты заўсёды абыходзіш мяне, не звяртаеш увагі. Я ж для цябе так стараюся. Часамі, калі я падаю віно цераз тваё плячо, стаю да цябе блізка-блізка. Я мару аб тым, што ты адчуеш маё цела і ўскінеш на мяне вочы. Я мару аб тым, што ты пачуеш, як б'ецца маё сэрца і павернеш галаву, але ты не заўважаеш. Прапала мая жонка, прапалі мае грошы, прапаў мой раб, а ты мне пяшчоты. Не, зараз жа паклічу варту і заяўлю, што Эзоп мяне абакраў і ўцёк. А хто ведае? Можа, ён збег разам з тваёй жонкай. Што? Гэта немагчыма. А колькі немагчымага, філосаф, спраўдзілася ў нас на тваіх вачах, а? Правільна. Гэта так. Яны збеглі. Яны зарабілі з мяне дурня. Мэлі, кліч варту, кліч варту. Да пакінь! Няхай ідуць. Што ты страціў? Жанчыну, якая памяняла цябе на нейкую пачвару. А як жа грошы? А хіба ты так многа заплаціў, каб пазбавіцца ад іх абоіх? Я ўпэўнена, калі я абдыму цябе, ты забудзеш пра ўсё на свеце, Хіба я магу забыць, што я абдураны муж, што мая жонка збегла з нягодным рабом, што мяне прамяняла на вырадка. А грошы, ай-яй-яй, столькі ж грошай. Ай-яй-яй, Мэлі. Мэлі, мая жонка і мой раб павінны быць пакараны. Кліч варту. Скажы эфіопу, няхай падрыхтуе бычыную жылу. І гэта ўсё, што ты ад мяне хочаш. Большага табе не трэба. Гэта немагчыма. Я не магу гэтаму паверыць. Не магу. Не магу. Не магу. Чакай. Яна праменяла мяне на раба? У такім разе я магу прамяняць яе на рабыню. Ксандз! Мэлі радасна кідаецца да Ксанфа. У гэты час уваходзіць Эзоп. О, гатова! Ты вярнуўся? А мая жонка? Тваёй жонкі я не бачыў, але куплена ўсё, што трэба. За мае грошы? За мае грошы? Каб справіць табе вяселле. Рабы і рабыні адзін за другім выносяць багатыя падарункі. Ты здагадаўся, што Ксанф жэніцца? О, ты лепшы, чым я думала. Хто? Хто табе дазволіў траціць мае грошы на такое глупства? Ніякага глупства. Ты паглядзі. Пацелькі, бранзалеты, мастацкія фігуркі з танагры, лёгенькія сандаліі са скуры газелі, залатыя шнуры для пояса, карфагенскія тканіны, лепшыя карфагенскія тканіны. Але навошта гэта? Ён вельмі добра зрабіў. Якія прыгожыя. О, якое хараство! Навошта ты гэта зрабіў? Увесь горад ведае, што ты думаеш жаніцца. У горадзе гавораць, што я думаю жаніцца. У кожнай краме, куды бы ні зайшоў, ад кожнага гандляра я толькі і чуў. Каму ты купляеш такія раскошныя тканіны, Эзоп? Гэтыя пацеркі, бранзалеты, духі. А я ім адказваю. Великому філосафу, майму уладару, ён збіраецца жаніцца. Не, гэта ўжо занадта. Я зараз загадаю вырадак цябе так атлупцаваць. Не карай яго. Ён прадбачыў, куды павернецца справа. Што, ты шкадуеш спіну гэтага вырадка? Ён жа забраў у мяне грошы, абяцаў вярнуць мне маю жонку, а замест гэтага пайшоў у горад і накупляў нікому не патрэбных рэчаў. Чаму не патрэбных? Яны нам спатрэбяцца, глядзі! Ай, зараз ты мне будзеш біты, эфіоп здзярэ з цябе скуру. Навошта ты гэта купіў? Ты ж абяцаў мне вярнуць жонку. А ў гэтым не было патрэбы. Вядома, на што такую вяртаць? Які ты слаўны Эзоп! Я пастараюся, каб Ксанф адпусціў цябе на волю. Ксанф даў слова, што адпусціць мяне. Ад свайго слова ён не адмовіцца. А я абяцаў гэта зрабіць у тым выпадку, калі б ты прывёў мне маю жонку. Будзеш бачыць. А няма чаго ёй сюды вяртацца. Ксанф! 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 Я пачула, што ты жэнішся. Рыхтуеш падарункі да шлюбу. Увесь горад толькі пра гэта і гавор. Ах, вось як? Значыцца, гэта праўда? Ксанф, я сваё зрабіў. Твая жонка вярнулася. Дай мне свабоду. Вярнулася. Клея вярнулася. Ну чаго ж ты плачаш, рабыня? Ад радасці, што вярнулася твая жонка. Цяпер дай мне свабоду, Ксанф. Прасі, дамагайся свабоды, раб. Мая свабода была ў мяне ў руках і разбілася. Калі б ты не вярнулася, я б выйшла замуж за Ксанфа. Вось што ты нарабіў сваёй хітрасцю, Эзоп. Бяры, бяры яе, Ксанф. Але не думай, што яна прыйшла да цябе з любоўю. Яна паквапілася на твае грошы. Мэлі! Не вер ёй. Яна гэта гаворыць са злосці. Вон адгэтуль! Ксанф, дай мне свабоду. Ну, аб гэтым пасля, Эзоп. Ксанф, стрымай сваё слова. Мы цябе паважаем, Эзоп. На што ты хочаш пакінуць нас? Таму што я таксама паважаю сябе. Дай мне свабоду, Ксанф. Ну, кніга гаворыць праўду. Не парушай свайго слова, Ксанф. Ты не верыш у прыметы, а я веру. Ты будзеш свабодным толькі тады, калі багі пашлюць мне добры знак. Ідзі сюды, глядзі ў неба. Калі там будуць лятаць дзве сойкі, гэта азначае, што багі жадаюць, каб я табе даў свабоду. Калі ж ты соек не ўбачыш, гэта будзе азначаць, што багі пакуль што не жадаюць, каб я табе даў свабоду. Ну ідзі, глядзі ў неба. Чаму ты справядлівы ўчынак ставіш у залежнасць ад выпадковых з'яў? Ты павінен быў стрымаць сваё слова, нават тады, калі б багі забаранілі табе гэта. Калі багі на тваім баку, я цябе адпушчу. Ах, Клея, Клея, як гэта добра, што ты вярнулася. Як радасна, што ты зноў у доме. Якое шчасце быць разам з табою, глядзець на цябе, калі захочацца. Ну, пацалуй, пацалуй мяне, Клея. Гэтыя падарункі мне? Так, яны табе, табе. Ну, пацалуй, пацалуй мяне, Клея. Заклінаю багамі, Ксанф, Ксанф, ідзі! Заклінаю багамі! Глядзі, Ксанф, там на небасхіле ляцяць дзве сойкі! Ксанф, Ксанф, моя свабода, хвала богам, моя свабода! Глядзі, Ксанф! Ну, я нічога не бачу. Там, на самым небасхіле. Ну, бачу толькі адну сойку. Ну, Клея, падыдзі глянь. Ну, ці ж не адна сойка? Я клянуся, Ксанф, я клянуся, іх было дзве. Але ты так доўга не падыходзіў, што адна знікла. Ты бачыш у небе дзве сойкі, Клея? А? Адну! А. Воля богов, багі не жадаюць, каб я цябе адпусціў. Пацалуй мяне, Клея, мне трэба ісці да маіх бацькоў. Ты плачешь? Не. У цябе на вачах слёзы. Гэта таму, што я доўга ўглядаўся ў неба. Я забыў, што мне не дазволена глядзець на неба. Такія людзі, як я, не маюць права глядзець на неба. Яны павінны хадзіць, апусціўшы вочы. Ты ведаеш, чаму я вярнулася? Таму што любіш свайго мужа. І толькі? Паглядзі на мяне уважліва, Эзоп. Я ўжо казаў табе. Я павінен хадзіць, апусціўшы вочы. Паглядзі на мяне. Не, і ты не глядзі на мяне. Гэта непрыстойна, я непрыгожы, я страшны. Паглядзі на мяне уважліва, брыдкі ты чалавек. Хіба ты не бачыш, які ты прыгожы, адлюстраваўшыся ў бляску маіх вачэй? Благаславенне Божае на твае вочы. Але не дамагайся, каб я іх зразумеў. А ты іх зразумеў, так. Ты толькі не прыгожы, але ты разумны. Не, Клея, я не разумны. Няпраўда, ты разумны. А маё імя, як ты ведаеш, азначае асалоду. А я не хачу асалоды. Я хачу свабоды. Дзівак, Ксанф ніколі не дасць табе свабоды. Ніколі. Адпомсці яму. Прытулі мяне да свайго сэрца, любі мяне. Я не магу, я раб. Для мяне ты не раб. Ты жонка майго ўладара. Я жонка чалавека, які не мае да цябе літасці, які б'е цябе, катуе, зневажае. Пацалуй мяне, Эзоп. Адпомсці Ксанфу. Не, Клея. Мая помста мацнейшая. Я адпомшчу тым, што не буду любіць. Ліса, убачыўшы вінаград, які вісеў на высокай альтанцы, убачыла, што ён зялёны, бо не магла дастаць яго. А уяві цяпер спелы, салодкі вінаград, які яна можа дастаць, які сам лезе ў рот, а ліса адмаўляецца ад яго. І вінаград зелянее ад злосці, ад ненавісці, ад крыўды, што прывабная спеласць яго і краса не спакусілі лісу. Вось моя помста. Так я адпомшчу Ксанфу. Я не люблю цябе. Ты прыгожая, ты жаданая, ты жанчына маіх мар. Але я адмаўляюся ад цябе. Не, Эзоп, не. Я прашу, я малю цябе. У адну хвіліну я хачу выправіць усе здзекі, крыўды і несправядлівасці, якія ты перанёс. Пацалуй мяне. Любі мяне. Ты заслужыў хоць каплю асалоды ў гэтым жыцці, якое так люта пакарала цябе, зрабіўшы цябе рабом, калекай і разумным. Я твая, Эзоп. Ты паглядзі на гэтыя рукі. Яны ж агрубелі ў рабстве, яны страцілі чуласць. На гэтым целе рубцы ад бізуноў. Цяжкая доля, і людзі білі мяне столькі, што маё цело стала адкрытай ранай. Якая ж прыемнасць табе цалаваць мае рукі, прытульваць да іх свае грудзі. Тут няма ніякага хараства, Клея. Многа-многа разоў я думаю і гаварыў сам сабе. Хто ведае, калі б я растаптаў прыстойнасць, заглушыў сумленне, забыўся, што я раб, які складае байкі пра звяроў, каб палепшыць людзей. Хто ведае, можа б і я паддаўся на спакусу. Маё цело прывыкла да пакут. От ты крані яго былінкай, а яно адзываецца крыкам. Маўчы, дурніца, ніякіх жаданняў, ніякага болю. А каб не гэта, хто ведае, можа б і я марыў аб шчасці, каб разысціся пасля кожнай сваёй дарогай. А чаму ж? Чаму ж гэта не павінна быць именно так? Ёсць ва мне нешта такое, чаго і кат не выбіў бізуном. Нешта глыбока схаванае, што адгароджвае мяне каменнай сцяной ад усякай асалоды. А што ж гэта такое? Пакуты сумлення, моя дарагая, далёкая, недасяжная. Сумленне, якое робіць нас высакароднымі, але не робіць жыццё прыемным для нас. Сумленне, якое прымушае нас заплюшчваць вочы на радасны дар, які прапануюць нам. Не цалаваць мядовыя вусны, не любавацца бляскам палымяных вачэй. Сумленне, Клея, толькі яно, адыдзі ад мяне. О, хараство світання, подых марскога ветру, сонечны прамень над мармурам храма, празрыстая вада прыдарожнай крыніцы, адыдзі ад мяне, лебедзіная песня, беласнежны карабель, залатая зорка, адыдзі ад мяне, маё каханне, маё жыццё, каб я мог быць самім сабой, адзін я! Бедны Эзоп! Нішто цябе не аддзяляе ад хараства. Яно тут, перад табой. Бяры яго! У бурным парыве Клея кідаецца да Эзопа. Эзоп зачараваны глядзіць на жанчыну, цудоўную ў сваім каханні. Пяшчотна і усхвалявана ён гладзіць мяккія шаўковыя валасы Клеі. Раптам вочы яго напоўніліся слязьмі, ён рэзка адварочваецца і закрывае твар рукамі. Не! Больш нічога? Больш нічога. А ты ведаеш, што Ксанф пакліча Эфіопа, каб той пакараў цябе? А хіба ён не даруе, калі адмаўляецца ад яго жонкі? Гэтага не дарую я. Я раскажу яму. Што я зневажыў цябе, што я знеславіў твой гонар, што ты мне адмовіла і патрабуеш кары за мой ганебны ўчынак. О, ты разумны. Именно гэта я яму і скажу. Усе жанчыны такія. Мы толькі памяняліся ролямі. Я вінаград, а ты ліса. Зялёны вінаград. Карыстайся выпадкам, адпомсці. Так, я адпомшчу. Я адпомшчу табе за тое, што ты такі дурань. Ты раб! Ты страшэнна брыдкі. Я прапанавала табе свае пяшчоты. Шчасце, яно само давалася табе ў рукі, а ты яго не ўзяў. За гэта ты заслугоўваеш вялікае кары. Эзоп! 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 Эзоп, ратуй мяне, Эзоп. Ты помніш, як я учора напіўся п'яны з тым незнаёмым? Ты помніш, што я гаварыў? Я гаварыў, што магу выпіць мора. Ты помніш, я напісаў і падпісаў, што аддам мой дом, маё багацце, калі не вып'ю мора. А цяпер гэты капітан патрабуе, каб я выканаў свае абяцанні. Ён паказаў усім маю распіску. Усе жыхары Самоса сабраліся на плошчы і чакаюць, каб я выпіў мора. Яны смяюцца, Эзоп. А ты што, баішся смеху? З мяне не так яшчэ смяюцца. Мой дом, мой сад, мае набыткі, Эзоп, што мне рабіць? Выпі мора, Ксанф. Кінь свае дурныя жарты. Скажы, што мне рабіць, а не то? А, дасі мне бізуноў. Не ведаю я, што табе рабіць. Не ведаю. Што ж ты маўчыш? Пакліч свайго эфіопа. Чаго ж ты чакаеш? Правільна, Ксанф, загадай даць яму бізуна. А калі я табе скажу, што рабіць, ты дасі мне свабоду? Клянуся! Не! Не! Пакарай яго, Ксанф. Загадай эфіопу спусціць з яго скуру, паадкручвай яму рукі. А ты ведаеш, што ён зрабіў? Ён адважыўся спакушаць мяне. Ён гаварыў: «Клея, радасць мая, будзь маёй, я хачу адпомсціць Ксанфу». А! Яна кажа праўду, філосаф. Вазьмі з тваёй мудрасці адзінае, што багі ўлажылі ў тваю галаву. Гнеў. Ксанф, пакарай яго! Ён абразіў мяне, тваю жонку. Рэж мяне, бі мяне, спускай з мяне скуру. Бі па галаве так, каб я стаў нямым ідыётам. Буду маўчаць. А ты выкручвайся з бяды сам. Чаго ж ты маўчыш? Ну, кліч эфіопа. Эй, там, эфіоп з бізунамі. Ён мяне наб'е, ты вып'еш мора, і ўсё будзе добра. Нельга ж траціць такую маёмасць, такое багацце. Гэта яго ход супроць цябе. Ён ведаў, што спатрэбіцца табе, і меў нахабства прасіць, каб я, твая жонка, расплачвалася сваім целам. Няма чаго думаць, рашай. А наш дом, Клея. А ты, Клея, будзеш жыць на вуліцы са сваім філосафам. Яму гэта не пашкодзіць. Можа, і нават параўнаецца з Дыягенам. А чаму б табе не перасяліцца ў бочку, якую ты апаражніў учора? Мой дом, Эзоп. Няўжо ў цябе такая галава, што нічога не можа прыдумаць? Мая галава не галава Зевса, я не магу радзіць Афрадыту. Ксанф, знайдзі які-небудзь выхад. Дакажы гэтаму вырадку, што ён нам не патрэбен. Надзень на яго калодкі, паламай яму косці. Выхад, выхад, а які выхад? Я філосаф, я далёкі ад вырашэння практычных пытанняў жыцця. О, гэта ты, Клея, вінавата ў тым, што здарылася. Я? Чаму гэта я? А чаму ты дапусціла, каб я піў? Чаму ты дазволіла, каб я прыводзіў у дом першага стрэчнага? Чаму ты мыла яму ногі? Я? Ох, ты занадта ласкавая да ўсіх. Якраз наадварот. Клея не ласкавая жанчына. Не, яна табе будзе лашчыцца да любога. Но мой дом, Эзоп, мой дом. Ксанф, выпі мора. Эзоп, ну тое, што ты сказаў маёй жонцы, будзем лічыць, што гэтага не было. Ты пажартаваў, праўда, а? Ты, мабыць, выдумляў якую-небудзь новую байку, не іначай. Ксанф! Ну, так. Я добра ведаю Эзопа. Ну, такі шэльма, такі жартаўнік. І каб ён пайшоў на такі брыдкі ўчынак, не. Ксанф, выпі Ну, я ж мора. так захапляўся табою, Эзоп. А ты разумееш, што значыць захапленне філосафа? О, ты паэт, Эзоп. Ты самы вялікі паэт Грэцыі. Ты больш вялікі, чым Піндар, больш вялікі, чым Гамер. Ксанф, выпі мора. Паэту дазваляюцца некаторыя вольнасці ў выказваннях. Эзоп не паэт, ён раб. Ты не разбіраешся ў паэзіі. Паэзія – гэта мужчынская справа. Праўда, Эзоп? Мы ж ведаем цану вершу, любім красамоўства. Вось, напрыклад, байкі, каторыя ты. Выпі мора, Ксанф. Гэты раб здрадзіў табе, я патрабую, каб ты яго пакараў. Ты перабольшваеш, дачка мая, ён нікому ніколі не здраджваў. Баязлівы заяц, слімак. Маўчы, Клея, а то зараз я загадаю і табе ўсыпаць бізуноў. Ну, Эзоп, Эзоп, ну скажы мне, што мне трэба рабіць, каб застацца пры доме і не страціць свайго багацця? Ну, Эзоп, мы ж такія сябры былі з табой, так разумелі адзін аднаго. І ты ж мой самы лепшы друг. Бяру сведкі багоў. Я самы вялікі паэт Грэцыі. Маю здольнасць спакушаць чужых жонак. Ты хутка дагаворышся да таго, што я не вырадак. А і праўду, калі прыгледзецца да цябе, ты зусім не брыдкі. Да так, за кароткі час нашага знаёмства я дэталёва вывучаў цябе і магу заявіць, што нос твой класічны. Лінія вуснаў акрэслена правільна, бровы, як на малюнку, фігура зграбная. І я адразу прыйшоў да вываду, што ты прыгожы. Больш таго, Эзоп, твая прыгажосць рэдкасная, складаная. Ты Апалон, створаны геніем Праксітэля. Ксанф! Выпі мора ўсё да канца! Але гэта нават малая кара за тваё нахабства. Ты глянь на мяне уважліва. Я Апалон, я. Ну, можа, я трошкі перабольшваю. Я страшны, чуеш ты? Я брыдкі да таго, што мне хочацца плакаць, калі я бачу свой адбітак на вадзе. Я вырадак, пачвара, сын гідры, хімеры, мінатаўра. Я сын самага жудаснага, што калі-небудзь нараджала зямля цудоўнай Грэцыі. Але мой дом, Эзоп. Маўчы, не падманвай сябе. Тое, што я вырадак, не перашкаджае некаторым людзям мець літасць да мяне, адчуваць сімпатыю, нават любоў. А ты ведаеш, чаму, філосаф? Не, ты гэтага не ведаеш. Я табе скажу, чаму. Ёсць людзі, у якіх душа агідная, больш брыдкая, чым маё цела. Выпі мора, Ксанф, утапі ў моры сваю брыдкую душу. Эзоп, я дам табе свабоду, калі ты скажаш, што мне рабіць, каб не страціць свайго дома і маё багацце, я дам табе свабоду. А гэта не будзе падобна на твае ранейшыя абяцанні свабоды, як гэта было, напрыклад, калі я вярнуў табе жонку. Што? Ты мяне вярнуў? Не абражай мяне, Эзоп. Ты дазваляеш, Ксанф, гэтаму страшыдлу зневажаць мяне. Няўжо ты не разумееш, як гэта крыўдна для жанчыны? Ксанф, калі ты не пакараеш мяне, значыць, ты толькі прытвараешся, што не верыш скаргам сваёй жонкі. Значыць, у цябе няма ніякай чэсці. Выбірай адно з двух: дом альбо чэсць. Клянуся табе, я не веру ёй. І ты ж ведаеш, які ў нас жанчыны. Зусім магчыма, што яна сама на цябе лепіцца. Што? Як? Што ж, на тое ты і філосаф. Муж, ты мяне абразіў. Усе мяне абражаюць. Эзоп, ты хочаш мець свабоду? Ксанф, ты хочаш зберагчы сваю чэсць? Паслухай, Эзоп, дружа мой, ну паслухай, што я табе скажу. І не смей называць мяне прыгожым, не зневажай мяне. Ну, дапусцім, ты да яе, як бы гэта сказаць, заляцаўся. Ну і што ж, ты ж мужчына, і наша натура такая мужчынская. І тут больш сам я вінаваты. Ну, не нагледзеў, не дапільнаваў. Да не Клея мне ўсё расказала, і забудзем пра гэта. Скончана, забыта, выкінута з галавы. Ну, мой дом, Эзоп, мой дом! Ну, а калі я табе прызнаюся, што гэта яна хацела спакусіць мяне. Што? Так, яна. Нахабнік! Яна! Гэтага не можа быць. Чаму не можа? Таму што ты не прыгожы. Ага, значыць, я прыгожы, калі трэба абараняць твой дом. І не прыгожы, каб задавальняць жаданні тваёй жонкі. Клея, ён праўду кажа? А хоць бы і так! Не! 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 Не, не. Я не веру гэтаму. Гэта не можа быць. Гэта было б вар'яцтвам, ідыёцтвам, шаленствам. Богі. Это просто жарт. Ну, ты згоден, Эзоп? Ну, скажи, дорогая, ну, сябры мои, ну, даволі. Даволі, навошта нам гэтыя сваркі? Помиримся. Мой дом, Эзоп, вот что важно. Скажи, что мне рабіць, і я дам табе свабоду. Цяпер я не хачу свабоды. Мне ўсё гэта агідна. Я скажу табе, што рабіць. Скажу проста так. Мне ад цябе нічога не трэба. Дык што ж ты мне скажаш? Ксанф, не згаджайся. Маўчы, я слухаю Эзопа. Ідзі на бераг, стань перад народам і скажы, што ты збіраешся выпіць мора і што намер твой непарушны. Выпі мора, Ксанф. Выпіць мора? Ты ж даў згоду выпіць мора. Пацвердзі ўрачыста перад усім народам, што ты даў згоду выпіць мора. Але толькі мора, без вады рэк, якія ўпадаюць у яго. Скажы ім, аддзяліце воды рэк ад марской вады, і я вып'ю мора. Ой, а паколькі гэта немагчыма, дык капітан варты не будзе мець падставы для сваіх прэтэнзій. Ой, ой, якая ідэя! Якая ідэя! Іду, зараз жа, іду, уяўляю, як у іх скрывіцца морды. Ты загадаеш даць гэтаму чалавеку бізуна? Бізуна? Яму? Небарака. А за што? Ах, ты гэтага не зробіш, стары козёл! Маёй нагі не будзе больш у тваім доме. Заставайся са сваім рабом! Клея выбегае з пакоя. Ксанф разгублена глядзіць на Эзопа, затым бярэ малаток і б'е ў гонг. Паяўляецца Эфіоп. Дай бізуноў гэтаму чалавеку. Прайшло некалькі гадзін. Зноў унутраныя пакоі дома Ксанфа. Мелі і Эфіоп чакаюць вяртання гаспадара. Ты мяне не разумееш, Эфіоп? А я цябе разумею. Ты мяне разумееш? Ты можаш служыць любому гаспадару. Табе ўсё роўна. Ты пакорны. Ведаеш, я таксама гатова служыць. Але я чагосьці чакаю. А вось Эзоп, той не. Ён нічога не жадае, апрача свабоды. Я хочу быть свободной, богатой и каб мяне кахалі. А хіба ты не такі? Няўжо табе не хочацца быць свабодным? Вырвацца з гэтага каменнага палаца, з гэтага чужога ненавіснага табе горада? Але хто ведае? Можа, табе падабаецца прывязваць да слупа свайго таварыша няшчаснага раба і паласаваць яму спіну бізуном? Цікава, што гэта? Праява сілы? Адчуванне ўлады? А якая гэта ўлада? Улада гэта любоў. А ці ты любіў калі-небудзь, Эфіоп? М? Ты умеешь любить? Нет, ты дикун, здоровенный и грубый. Ну, чего ты стоишь? Иди сюда. Ну, иди. Поцелуй меня. Мэри! Клея? Мэри! Мэри! Где Ксанф? А, ты спокушала Эфиопа. А что? Тебе гэта не павінна цікавіць. Калі кажуць, маёй нагі не будзе ў гэтым доме, дык няма чаго сюды прыходзіць. Ну, гэта не твоя справа. Ксанф! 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 Мэри, где Ксанф? Ты бачыш, Клея, яго няма. Ах, значыць, ён яшчэ не прыходзіў з берага? А хіба ён там, на беразе? Так. Ён там абвяшчае народу, на якіх умовах ён збіраецца выпіць мора. Значыцца, і дом, і рабы яму застануцца. Так, яму. А ты будзеш, як і раней, на паслугах у свайго дарагога філосафа, якога ты так шчыра кахаеш. Ну, скажы праўду, Мэри, ты ж яго кахаеш. Калі ласка, не будзем гаварыць пра гэта. Дурненькая. Ну, а чаму ты не зробіш так, каб мой муж закахаўся ў цябе? Гэта куды лепш, чым спакушаць негра. А якая табе карысць, калі твой муж закахаецца ў мяне? Хіба ты не ведаеш, што народ патрабуе, каб Эзопу далі свабоду? Народ? Ты хочаш пайсці за Эзопам? Калі ты зробіш так, што мой муж закахаецца ў цябе, гэта значыць, што я буду свабоднай. І Эзоп таксама будзе свабодным, разумееш? Разумею. Гэта абсурд, капітан. Гэта абсурд. Я гэтага не зраблю. Я не зраблю гэта, капітан. А, Клея, ты прыйшла? Добра. Уяві сабе. Не, ты сабе не можаш уявіць. Яны патрабуюць, каб я даў свабоду Эзопу. А чаму б табе не задаволіць патрабаванне народа, Ксанф? Калі ты гэтага не зробіш, ніхто ў нашым горадзе не будзе цябе паважаць. Што, што, што? І ты з імі? З чаго ж бы это, а? Бач, як стараешся. Ці не хочаш ты з ім збегчы? Зрабі тое, аб чым цябе просіць народ, і не пытайся, куды я пайду. Значыцца, я вярнуў сабе толькі дом. І твоё багацце. Але я павінен страціць маю жонку і майго раба. Няхай твоя жонка сама рашае, што і рабіць. А што датычыцца твайго раба, дык я прыйшоў сюды, каб прымусіць цябе выканаць волю народа. А па якому праву народ хоча, каб я не меў таго, што належыць мне законна? Хіба народ захапіў уладу? Бач ты, надумаліся дзеліць чужое добро. Народ хоча, каб ты адпусціў на свабоду Эзопа. Толькі Эзопа. Ён мой. Ксанф уладна кладзе руку на плечо Эзопа. Мой, разумееш? Эзоп! Эзоп! Народ патрабуе, каб Ксанф адпусціў цябе. Народ? Чаму народ? Народ здагадаўся, што гэта толькі ты адзін мог навучыць Ксанфа, што яму рабіць, каб стрымаць сваё слово. Тады Хрызіп абвясціў, гэта ідэя раба Эзопа. У Ксанфа не хапіла б розуму знайсці такі ўдалы выхад. Даруй мне, Ксанф, а што яшчэ? Тады народ закрычаў: «Свабоду Эзопу! Свабоду Эзопу!» Значыць, цяпер я свабодны? Не! Ты належыш мне! Не! Отпусти! Адпусці яго, Ксанф! Ты хочаш збегчы з ім? Адпусці яго, Ксанф, а яе прагані. За што яе любіць? Няхай ідзе жабраваць па свеце з гэтым рабом. Ну, рабыня Мэлі будзе клапаціцца аб сваім гаспадару. Не! Ты мой раб, Эзоп. І я твая рабыня, Ксанф, і ўвесь век буду тваёй рабыняй. Маё месца зойме Мэлі, Ксанф. Яна будзе лепшай, чым я. Не! Я прайграў заклад толькі дзякуючы здольнасці твайго раба. Народ патрабуе, каб ты вызваліў яго. Выканай волю народа. Народу добра вядома, што няма такога закона, які прымушаў бы мяне вызваляць маіх рабоў. Ксанф, ты станеш ненавісным усяму гораду. Я ведаю, чаму ты так зацікаўлена ў тым, каб я адпусціў Эзопа. А я і не хаваюся. Хочаш, скажу? Не, гэта было б бязлітасна. Я заўсёды марыла сустрэць на сваім шляху такога чалавека, як ты, як капітан. Мужчыну прыгожага, яснага розуму і моцнага. Мяне вабілі сваім бляскам такія людзі. І раптам з'явіўся вось гэты непрыгожы Эзоп. Ён мне адкрыў такія глыбіні жыцця. Ён абудзіў ва мне нешта такое, чаго ні ты, мой муж, ні гэты прыгожы капітан не маглі мне сказаць. Дазволь мне пайсці з гэтым чалавекам, Ксанф. Вось. Таму я і не даю яму свабоды. Я ведаю, што калі ён будзе пры мне, не пакінеш мяне і ты. У тваіх словах няма нічога такога, што можна было паважаць. Як ты можаш цярпець каля сябе маю прысутнасць, ведаючы, што я люблю твайго раба? Я лічу за лепшае, каб было так. Для мяне гэта вялікі гонар, філосаф, але ты ведаеш, што я не крану тваёй жонкі. Ты мяне не любіш. Эзоп, скажы, люблю. Не люблю, Клея. Ты не хочаш, каб я пайшла за табой? Скажы ёй, хачу, Эзоп, твая перамога. Не хачу, Клея. Дык чаго ж ты хочаш? Толькі таго, што павінен мець кожны, свабоду. А калі я адпушчу яго, Клея, ты застанешся са мной? Яна твая жонка, гэта яе абавязак, яна застанецца. Толькі ў тым выпадку, калі ты мне загадаеш, каб я засталася. Я не магу загадваць табе. Я магу табе толькі параіць, і то, калі ты гэтага захочаш. Я не цаню ні багацця, ні любві. Я не магу табе даць таго, чаго ты хочаш ад жыцця, як бы ты ні прасіла мяне. Я не магу табе аддаць сваёй свабоды, нават калі б ты маліла мяне. Клея схіляецца да ног Эзопа. Эзоп, я малю цябе. Адно тваё слова, я гатова пайсці за табой на край свету, калі ты будзеш свабодным. А калі табе сучана быць рабом, я гатова быць тваёй рабыняй. Значыць, яна не пойдзе з табою, Эзоп? Дай яму свабоду, Ксанф. Я застаюся. Ксанф падпісвае і ўручае Эзопу пергамент. Бяры, ты свабодны. Эзоп асцярожна бере дакумент, доўга глядзіць на яго і працягвае яго Клеі. Возьми, Клея, дай мне свабоду, альбо затрымай. Клея падымае поўныя слёз вочы і глядзіць на пергамент, бярэ яго. Яе рукі дрыжаць. Спачатку яна як быццам бы хацела разарваць гэты дакумент, але затым горача прыціскае яго да губ, цалуе і перадае Эзопу. Калі ты пакідаеш гэты дом? Зараз жа. Вазьмі свае рэчы. У мяне нічога няма, адна толькі кайстра пад хлеб. Эзоп, не адрываючы вачэй ад Клеі, павольна выходзіць. Капітан, а ці няма якога спосабу прымусіць яго застацца? Капітан, у мяне ёсць грошы, вялікія грошы. Колькі ты хочаш за тое, каб сказаць народу, што ён- Замаўчы! Ксанф! Уваходзіць Эзоп з клункам за плячыма. Бывай, Ксанф! Куды ж ты цяпер пойдзеш, Эзоп? У свет. Хачу паглядзець на жыццё вачамі свабоднага чалавека. Далёка-далёка ў Лівіі ёсць цар Крэз, самы багаты цар на зямлі. Яго палацы пабудаваны з золата, яго адзенне заткана каштоўнымі каменнямі і перламі, дабытымі нявольнікамі з усходу. Я хачу паглядзець на яго і пасмяяцца з яго багацця. А яшчэ далей, у гарачых пустынях егіпецкіх, ёсць высокія грабніцы, што завуцца пірамідамі, пабудаванымі рабамі Егіпта, каб ушанаваць памяць сваіх цароў. Я хачу паглядзець на гэтыя грабніцы і пасмяяцца з гордых каменняў, што пакрываюць гнілыя косці. Я хачу пабачыць усю людскую прагнасць і пасмяяцца з людской абрыдоты так, як смяюцца з мяне вырадка. Бывай, Клея, хай багі заступяцца за тваё хараство. Бывай, Эзоп. Хай багі пашлюць табе шчасце. Бывай, Мэлі, не памінай ліхам. Хай багі пашлюць табе свабоду. Бывай, Эзоп. Бывай, капітан. Бывай, Эзоп. Бывай, Эфіоп. Цяжкая ў цябе рука. Але ты біў мяне шкадуючы, бачыш, я жывы. Бывайце! Мінуў некаторы час. Раніца. Унутраныя пакоі дома Ксанфа. Ксанф рыхтуецца да выступлення перад сваімі вучнямі. Клея абыякава слухае яго. Жылі-былі у балоце жабы і вельмі занудзіліся. Ксанф, не трэба казаць жылі-былі, перад табой не дзеці. А як трэба казаць? Без лішніх слоў расказвай самы факт, толькі факт, як гэта рабіў Эзоп. Я ніколі не змагу расказваць так, як расказваў Эзоп. Ой, калі б ён быў тут, ён бы навучыў мяне. Ось не трэба было даваць яму свабоды. Цяпер ты бачыш, якая страта. А калі скончацца байкі, якія ён нам расказваў і якія я яшчэ помню, што я буду рабіць? Ну, дзе я знайду другія? Я не умею складаць байкі. Гаспадыня! Гаспадыня! Прывялі Эзопа пад вартай. Пад вартай? Пад вартай? А ці што затрымалі? Яго вядуць сюды. Капітан афінскай варты вядзе яго сюды. Сюды? З чаго ж бы гэта, а? Не ведаю. Яго схапілі дэльфійцы, а калі дайшлі да Самоса, перадалі яго капітану. А за што яго затрымалі? Не ведаю. Ксанф! Ксанф, яму трэба дапамагчы. Цудоўна! Ён навучыць мяне новым байкам, каб я мог выступаць на плошчы перад народам. Агностас уводзіць закаванага ў жалезныя кандалы Эзопа. І зноў я тут. Відаць, не суджана расстацца нам. Я вельмі рады, што ты вярнуўся, Эзоп. Цяпер я вучуся расказваць твае байкі, ты мог бы... Яго схапілі за крадзеж! Ён украў? Калі я прыйшоў у Дэльфы, народ папрасіў мяне, каб я ім што-небудзь расказаў. Я ім расказаў адну байку. Тады выйшло некалькі чалавек, схапілі мяне і абвінавацілі ў тым, што я апаганіў храм Апалона. А ты што, украў што-небудзь? Не, ты добра ведаеш. Я хачу мець толькі тое, што мне належыць. Яны сцвярджаюць, што Эзоп украл залатую чашу з храма Аполлона. Не, яны накінуліся на мяне, схапілі і павалаклі, потым перадалі капітану. А чаго ж цябе прывялі ў Самос? Каб ты пераканаўся, ці ёсць у маёй кайстры залатая чаша. На, правер. Ты ведаеш лепш за ўсіх, што я не злодзей. Калі б я быў злодзей, ты б зараз не меў сваёй жонкі. Ксанф дастае з клунка Эзопа залатую чашу. Навошта ты гэта зрабіў? Гэта ж злачынства. За гэта жыццём расплачваюцца. Я не браў. Я не ведаю, якім чынам яна апынулася тут. Чаша сама не ходзіць, ці ж не так? Чаго цябе сюды прывялі, Эзоп? Яны сказалі, што я раб Ксанфа, а караць раба мае права толькі яго ўладар. Але я даў табе свабоду. Пра гэта ж ведаюць толькі ў Самосе. У Дэльфах пра гэта не ведаюць. Ксанф, скажы дэльфійцам, што Эзоп свабодны, што ты не маеш ніякага дачынення да гэтага крадзяжу. Я не краў! Мне гэту чашу падлажылі. Але чаму? Ты іх разгневаў. Яны папрасілі, каб я ім расказаў байку. Дэльфійцам. Я расказаў, а яны ўзлаваліся. Я не разумею, як можна выклікаць гнеў, расказваючы байкі пра жывёлу. Такая рэч нікога не можа пакрыўдзіць. Няпраўда, моя байка можа пакрыўдзіць. А што ж такое ты ім расказаў? Пра льва і жабу, пра варону і лісіцу. Адну байку, якую я склаў спецыяльна для дэльфійцаў. Дэльфійцы прыхільнікі Аполлона. Яны яму пабудавалі мармуровы храм і ўвесь час моляцца. Дзень і ноч моляцца. Дамаліліся да таго, што перасталі сеяць пшаніцу. Узімку яны галадаюць, бо застаюцца без хлеба. Тады яны ідуць па ўсіх дарогах Грэцыі і звяртаюцца да кожнага з такімі словамі. Падарожны, я жрэц храма Аполлона. Цэлы год малюся, каб багі абаранялі твае гарады. А от цяпер я галодны, ты павінен даць мне грошы. Так яны і жывуць. А я ім сказаў: дэльфійцы, слухайце байку, яна прысвячаецца вам. Цыкада цэлае лета спявала, а тым часам жук-гнаявік збіраў гной і насіў у сваю норку. Калі наступіла зіма, галодная цыкада прыскакала да жука і папрасіла, каб той накарміў яе. Жук запытаўся: а што ж ты рабіла ўлетку? Улетку я спявала, адказвае яму цыкада. Ах, ты спявала? Дык цяпер ідзі і паскачы. А што гэта значыць? Зразумей, Ксанф, дэльфійцы сцвярджаюць, што я думаю так. Лепш збіраць гной, чым маліцца Аполлону. Гэта ж абраза багам, злачынства. Так і крычалі дэльфійцы. Ведай, Ксанф, байка гэта не выдумка, а праўда. А для праўды мы жывём і за праўду паміраем. Не, ты не памрэш. Нехта падлажыў маю кайстру залатую чашу. Гэта ж злачынства супраць уласнасці і супраць багоў. А ты ведаеш, як караецца такое злачынства? Гэтага і хочуць ведаць дэльфійцы, якое табе будзе пакаранне. Згодна з законам, калі ты чалавек свабодны, цябе скінуць у прорву з вяршыні Гампейскай скалы. А калі ты раб, твой уладар можа выбраць для цябе іншую кару. Цябе прывялі сюды, бо яны ведаюць, што ты раб Ксанфа. Вось залатая чаша, яе знайшлі ў тваёй кайстры. Дэльфійцы чакаюць рашэння. Не, капітан, ты не сказаў ім, што Ксанф даў Эзопу свабоду? Не. Папрасіў іх яшчэ адну хвіліну. Эзоп, значыць, ты павінен памерці. Не, я не хачу, што рабіць, Эзоп? Нічога. А ты паказаў ім пергамент аб свабодзе? Не. Гэта вельмі добра, якое шчасце. Чаму добра? Гэта выратуе цябе, Эзоп. Ты яго знарок схаваў, праўда. Ты хацеў уратавацца. Не, я яго схаваў, таму што перад смерцю хацеў пабачыць цябе, Клея. Як раба яны ж павінны былі прывесці мяне да Ксанфа. Да цябе, Клея. Ксанф, ратуй яго. Як? Скажы дэльфійцам, што ён твой раб. Где твой пергамент аб свабодзе, Ксанф? Давай яго сюды, Эзоп, мы спалім яго. Эзоп, хай сюды, ты зноў будзеш з намі. Рабом? Не, толькі для адводу вачэй, пакуль усё забудзецца, а сапраўды ты будзеш маім кампаньёнам, а? Кампаньёнам? Ага, ты будзеш складаць байкі, а я буду расказваць іх сваім вучням на плошчы. Ты сабе не ўяўляеш, якім поспехам карыстаюцца твае байкі, і ты разбагацееш. Я складаю свае байкі не для таго, каб нажывацца на іх. Тым лепш. Ты будзеш расказваць мне іх бясплатна, а маё імя надасць ім аўтарытэт філасофскай сістэмы. Потым, калі ўсё ўтрасецца, ты будзеш свабодны. Эзоп, значыць, ты мне аддаеш свае байкі, а я табе... Вот чаго ж бы ты хацеў, Эзоп, больш за ўсё? Эзоп, я ведаю, што Клея закахалася ў цябе. Я табе аддам Клею і вельмі скора. Я адмоўлюся ад яе ў тваю карысць. Ну, што ты скажаш на гэта? Ксанф, выпі мора. Дзівак, хіба ты не разумееш? Дэльфійцы ж заб'юць цябе. А ты, Клея, якую долю ты ўнясеш у справу свайго мужа? Я аддаю байкі, Ксанф сваю жонку, а ты... Неразумны. Я аддаю табе сваю любоў, а ты атрымоўваеш жыццё, Эзоп. Ксанф, выйдзі на плошчу і скажы дэльфійцам, што Эзоп твой, і што толькі ты маеш права караць яго. Табе прыйдзецца пакараць мяне, Ксанф. Дэльфійцы сцвярджаюць, што я злодзей. Дружа мой, ну што я магу зрабіць? Але табе будзе вельмі лёгкая кара на паказ для народа, каб гэтыя дэльфійцы супакоіліся. Ну, не будзем марнаваць часу. Я зараз выведу цябе на плошчу, каб дэльфійцы пераканаліся, што ты пакараны. Я верну ім залатую чашу і... Дзе твой пергамент аб свабодзе? Вось ён. Дай мне яго. Не дам. Што, не давяраеш? Баішся, што я табе яго не аддам? Ну, выйдзі сам і скажы дэльфійцам, што ты мой раб. Я не твой раб. Ну, вядома, але ты ім толькі скажы. Падумаеш, хлусня вялікая. Ты ж ратуеш сваё жыццё. Жыццё, Эзоп, тваё жыццё і жанчыну, якую ты кахаеш. Я павінен сказаць ім, што я твой раб. І ты будзеш выратаваны. А ці павераць яны мне? Павераць, я выступлю за сведку. Калі яны павераць хлусні, дык чаму ж яны не павераць праўдзе, которая куды прасцей? Якой праўдзе? Што я не краў свяшчэнныя чашы з храма Апалона, што я не раб твой. Дзівак, паколькі дэльфійцы самі табе падклалі ў тваю кайстру залатую чашу, як жа ты можаш патрабаваць, каб праўда перамагла? Вось ты дабраўся да самага галоўнага. Людзі рэдка пераносяць праўду. То ты адпомсці ім, Эзоп, скажы няпраўду. Скажы ім, што ты раб. Людзі лёгка пераносяць любую хлусню. Значыць, для вольных людзей, которые злодзеі, адна кара, і другая меншая для злодзеяў рабоў. Гэта толькі ў дадзеным выпадку. Я хачу быць свабодным. Я выбіраю кару свабодных. Дурань. Дэльфійскія жрацы набліжаюцца. Яны ідуць сюды. Эзоп! Эзоп! Гэта я! Я падлажыла тваю кайстру свяшчэнную залатую чашу. Я была там, бачыла, як на цябе разгневаліся дэльфійцы. Мне стала страшна, што я страчу цябе назаўсёды безваротна. І вось пакуль ты спрачаўся з дэльфійцамі, я ўвайшла ў храм Апалона, узяла свяшчэнную залатую чашу, падлажыла яе ў тваю кайстру і пусціла чутку, што гэта ты яе ўкраў. Лжэш, лжэш, любоў мая, ты лжэш! Я хацела адпомсціць табе, хацела зберагчы цябе для сябе, хацела, каб ты вярнуўся. Цяпер на смерць няхай вядуць мяне. Ты лжэш! Ты хочаш выратаваць мяне, і таму ты лжэш! Бачыш, бачыш, Ксанф, на што здольна твая жонка? Маўчы! Клея, не сышліся нашы шляхі. Мы не змаглі знайсці ў жыцці адзін аднаго. Я думаў, што ў табе заложана зло, але ты добрая. Ты не вінаватая, вінаваты я вінаваты. Не-не, заклинаю цябе багамі. Неразумны, трэба ратаваць тваё жыццё. Калі б ты нават не пакараў мяне, калі б ты ніколі мяне не пакараў, ведай, філосаф, я выбіраю кару свабодных, такая мая воля. Гэта твая смерць! Твая смерць! Дазволь мне на развітанне сказаць табе, пакалечаны жыццём чалавек, ты прыгожы. Даруй мне, Клея, бывай. Я свабодны. Ніхто ніколі не дакранецца да майго цела, ні бізун Эфіопа, ні твае пяшчотныя рукі, ні сила ненависти, ни сила любви. Я сам узойду на скалу. Вартавы чакаюць адказу. Майго адказу! Не майго, майго адказу. Вось вам ваше золото, ваша свяшчэнная чаша. Слухайце, грамадзяне Самоса, слухайце, жыхары Дельфаў, байку Эзопа. Слухайце! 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 Ліса, убачыўшы на высокай альтанцы гронку вінаграду, хацела яго дастаць і не змагла. Тады яна адышла, сказаўшы: ён яшчэ зялёны! Ведайце ж, вы свабодны! Зразумей, Ксанф, кожны чалавек дарос да свабоды. Для таго, калі трэба, каб памерці за яе. Я яшчэ зялёны для любві, для жыцця, але я свабодны, свабодны! Пракляцце! Прэч з дарогі! Дзе ваша бездань для свабодных людзей?